Твайму сэрцу чыстае, у свету Адкупіцель, Тваю міласць прысыпае, Бог добры наш Судзіцель. Вечная хвала, удзячнасць і слава Твайму сэрцу, Бога Айцу. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Падчас гэтай святой Імшы праз заступніцтва святога Архангела Міхала будзем заносіць да міласэрнага Бога ўсе нашы просьбы, нашы малітвы. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, наша моц і надзея, мы слабыя людзі, без Цябе нічога не можам. Выслухай нашы малітвы і дапамажы нам Тваёй ласкай, каб наша воля і нашы ўчынкі былі згодныя з Тваімі запаведзямі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Паведамляем вам, браты, пра ласку Божую, дадзеную Касцёлам Македонскім, бо ў цяжкім выпрабаванні уціскам іх вялікая радасць і глыбокае ўбоства выліліся ў шчодрае багацце іхняй велікадушнасці. Сведчу, што яны далі паводле сваіх сілаў і понад сілы, добраахвотна. Яны вельмі настойліва прасілі ў нас ласкі саўдзельнічаць у служэнні дзеля святых, і не так, як мы спадзяваліся, але саміх сябе найперш даручылі Пану і з волі Божай нам. Дзеля гэтага прасілі Ціта, каб ён, як пачаў, так і завяршыў у вас і гэтую добрую справу. Але паколькі вы перапоўненыя ўсім, вераю, словам і пазнаннем, і ўсялякай стараннасцю, і любоўю вашаю да нас, то будзьце перапоўненыя гэтай ласкай. Не кажу гэта, як загад, але праз стараннасць іншых выпрабоўваць шчырасць вашай любові. Бо ведаеце вы ласку нашага Пана Езуса Хрыста, што Ён, хоць быў багаты, стаў бедным дзеля вас, Каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Буду спяваць свайму Богу, пакуль існую. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Шчаслівы, хто не мае мук Якова, хто спадзяецца на Пана Бога свайго. Ён стварыў неба і зямлю, мора і ўсё, што ў іх. Бог навекі захоўвае вернасць. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Справядліва судзіць пакрыўджаных, хлеб невольным, Пан вызваляе вязня. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Пан адкрывае вочы сляпым, Пан узнімае прыніжаных, Пан любіць справядлівых, Пан абараняе чужаземца. Буду славіць Пана ў сваім жыцці. Алілуя, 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 алілуя. Молюся і стаю вам, кажа Пан, каб вы знаў, як я палюбіў вас. Алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Вы чулі, што сказана: „Любі бліжняга свайго і ненавідзь ворага свайго“. А я кажу вам: любіце ворагаў вашых і маліцеся за тых, хто пераследуе вас, каб сталіся вы сынамі Айца вашага, які ў нябёсах. Бо Ён загадвае сонцу свайму узыходзіць над дрэннымі і добрымі і пасылае дождж на справядлівых і несправядлівых. Бо калі вы будзеце любіць тых, хто любіць вас, якую маеце ўзнагароду? Ці ж не тое самае робяць і мытнікі? І калі вітаеце толькі братоў вашых, што асаблівага робіце? Ці ж не тое самае робяць і язычнікі? Таму будзьце дасканалымі, як дасканалы Айцец ваш Нябесны. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Сённяшняе Евангелле, якое мы перад хвілінай пачулі, шчыра кажучы, вельмі цяжкае для выканання, але Але вельмі цяжка не азначае тое, што не атрымаецца гэтага зрабіць. Бо добра ведаем запаведзь любові, якую нам заставіў Пан Бог, і таксама сёння маем пацверджанне гэтага, калі Езус гаворыць у вельмі проста, але перадусім гаворачы, любіць ворагаў вашых і маліцца за іх, паказвае перадусім сваім прыкладам, як гэта чыніць, перадусім, калі нясе крыж на гару Кальварыйскую, і калі папросту моліцца за тых, хто папросту яго крыўдзіць, бо нясе крыж для збаўлення ўсіх людзей і ўсіх, нават тых ворагаў у такім сэнсе ягоных. І сёння так вельмі проста так задумаўся аб адной рэчы. Вельмі часта мы гаворым, што нешта немагчыма, і на гэтым папросту затрымоўваемся. І такі, можна сказаць, прачытаў такі анекдоцік маленькі, як адзін бацька забраў свайго дзіця з дзецкага садку, едуць па дарозе, і сынок пытаецца ў свайго таты: «Тата, сколькі будзе 3 плюс 2?» Тата паглядзеў на яго і кажа: «Сынок, мы ж цябе вучылі з мамаю, паказвалі, што можна гэта зрабіць на пальчыках». А сынок паглядзеў на тату і гаворыць: «Папа, гэта немагчыма, я ж у рукавічках». І можа, часамі ў нашым жыцці ёсць таксама. Не хочам зняць гэтую рукавічку і паглядзець. Поэтому Езус Хрыстус сёння нас заахвочвае, што разам з Богам рэчы усе магчымыя, што з Богам мы маем сілы, і дзякуючы перадусім праз любоў і міласэрнасць Божую мы таксама можам любіць і быць міласэрнымі для іншых. Праз заступніцтва апосталаў і ўсіх святых узнясём да Бога нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб атуляў усіх людзей сваёю клапатліваю апекаю і вёў іх да збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія шукаюць праўду, каб Бог даў ім ласку веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія працуюць у небяспечных умовах, каб апека анёлаў бараніла іх ад усялякага няшчасця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб цвярозасці нашага народа, каб грэх алкагалізму не знішчыў нашы сем'і і грамадства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Хрыстус знішчыў бар'еры, якія аддзяляюць нас ад іншых людзей і якія мы не можам пераадолець уласнымі сіламі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем заступніцтвам святога Арханёла Міхала, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты няспынна выслухоўваеш нашыя пакорныя просьбы. Учыні, каб Тваё валадарства запанавала ў нашых сэрцах. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе твой назаўсёды, гэта маё сэрца паглядзі. сэрца паглядзі, Ты моя адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, Ты ўмацоўваеш нас хлебам і віном, і ў іх даеш нам сакрамант, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, Са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся, молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, які ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя да вячэры Любові. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Амэн. Нумар 12. Богу заспяваймо ўсе, дзякуем Табе, Божа, бо ў шчасці і ў журбе Ты заўсёды разам з намі. Богу заспяваймо ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспяваймо ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Бо Гасподзь добры, Збаўленне нам прызначыў, свайго Сына звышыні, даў нам і грахі прабачыў. Богу заспяваймо ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Богу заспяваймо ўсе, спеў падзякі, радасці спеў. Молімся. Божа наш Ойча, святая Камунія, якую мы прынялі, азначае яднанне верных у Табе. Учыні, каб яна падтрымлівала адзінства ў Тваім Касцёле, праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. У найсвяцейшую хостыя, вядзі нас на нябесны храм, прыгожасць Родзіна свайго жыцця, услажы нас, дай сілу нам. Адзін Тойцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Хай закончыцца наш шлях зямны, радасна сваё Амэн. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, даручаем Табе нас саміх, нашыя сем'і, нашу бацькаўшчыну, наш народ. Просім у інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі будовы, за ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, просім у інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых, і просім. Просім у інтэнцыі новых і святых пакліканых да службы святарскай і загінных. Eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Сыне Воскресе світу Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Сына Айца Спрадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Валадары зямлі маці Духам Святым створанае, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Яснейшай велічы, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Святыня Бога, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Сяліба Найвышэйшага, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Домік Божы і неба, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, палымлючае вогнішча міласці, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, справядлівасці і любові скарбніца, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, дабрыні і любові поўнае, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, усіх змоваў глыбіня бяздонная, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, Валадар з'яднання ўсіх сэрцаў, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, у якім уся паўната Боства, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, упадабанне Айца Нябеснага, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, з паўнаты якога ўсе атрымалі, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, найважнейшы прычына, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, цярплівай і міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, што дае для ўсіх, хто да цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Ісуса, крыніца. За жыццё і святасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Дзіва Крывавітае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў табе памірае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Раку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Раку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Раку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй яму імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але й сынам марнатравным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы нам, як усе, і не згінем, не нікога. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да Хрыста ў праўднае адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю. Адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое выйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на дапамогу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амэн. Належную пашану аддайма Пану, Каралю анёлаў, са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, маліся за нас да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану, Каралю анёлаў, са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, маліся за нас да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану, Каралю анёлаў, са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, маліся за нас да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану, Каралю анёлаў, са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, маліся за нас да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану, Каралю анёлаў, са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, маліся за нас да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану, Каралю анёлаў, са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуццяў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуццяў праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуццяў праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Алілуя. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў. Славім Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Алілуя. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, пястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд уздзараўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага валадарства. Са сваімі анёламі-ахоўнікамі перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны, панаванні, валадарствы, магутцы, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана на векі. Амэн. Ты ў нас правда, у сваёй пашырыўся, траціць моц дарогі храма, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры нясе. Богу вечна мудросці, праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Творцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраманце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. З табой. Будзь заўсёды пахвалёны, Святамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш Нябесны Тэстамэнт. Заступи святый наш и храме, молитвы о святи. Ратуй королевский за нами, моцною Божай славой. Заступник святый наш и храме, молитвы о Бога святи.